Всі вітані калі Анатоль лябедцькая і александр дабравольскі ад одной студыі то гэта азначае што мы будемм гаварыць пра пазітыўную альтэрнатыву для новай белеларусій рабочая група распрацавала праект закона о прэзідэнці про гэта і будзе наша размова вітаннександр прывітанне прывітанне ўсім гледачам ну что ж вы в Яшчэ пазнаёміся з праектам закона, опісанні будзе.вайце абмяркоўваць, спрачацца. А Сёння з Александрам высветлім, што гэта ўсё- такі за праект, але пачнем з агульнага. Вось, калі многія беларусы чую слова прэзідэнт, то у іх пачынаецца ўсплёск эмоцый з чым гэта звязана калі людзі эмацыйна рэагуюць на сам інстытут прэзідэнства ці насамрэч інстытут прэзідэнства гэта некая небяспека нейкая пагроза нейкія выклікі ну выклік ёсць які будзе прэзідэнт гэта важна але звычайна реакцыя дзень не на тое што гэта прэзідэнт а фактычна на тое что гэта дзя держава лукашенко заўсёды кажа што держава гэта я он... я не вместе со своими коллегами, которые со мной работали в разные времена, создал это суверенное независимое государство впервые, И он фактично захопил дизайн Рефлексии на лукашенко так Абсалютна Ён захапіў дзяржаўную ўладу, выкарыстоўваее ў асабістых мэтах. Людзям гэта не падабаецца, яны баяцца, што хтосьці будзе злоўжываць гэтая улады як Лашынка. І таму мне здаецца разумець, што баяцца трэба не прэзідэнта, як такога, а канцэнтрацыі лады ў адных руках. Вось гэта асноўна чаго не трэба дапускатьць. А калі будзе падзел уладаў, калі ў нас будзе не ў адных руках, это значит ніхто не можа ссканцэнтраваць ладду толькі для сябе і трэба будзе дамаўляцца гэта значыць што будзе прастора для манеўра для палітычных актараў для выбаршчыкаў томуу што будзе права выбара і гэтак далей ну але вы тое што с сказалкс александра гэта патрабуе яшчэ адна з вами э, нейкай працы гэтака вы паглядзелі яшчэ і пра канституцыію новой белеларусі мы таксама дабавім гэта у опісання да гэтага відэо тое что ёсць вы ведаеце тое что прапануецца вы можете якраз э, паглядзецькс александр вось тое што мы сёння маем сістэма кіравання управленні Гэта прэзідэнцкая форма кіравання ціта нешта яшчэ третье ну палітоологи часа называюць это суперпрэзідэнцкая Ре республикубліка калі прэзідэнт супер полнонамоцтвамі гэта не супер для людзей але супер для прэзідэнта ці э, персаналліцкая дытатура. Калі э, адзін чалавек, як персона э, выкасіў усё палітычнае поле, не дапусціў канкуреннтаў, якія маглі б там э, набыць папулярнасць ні за пазіцыі, ні ад улады. Вось гэта э, заўсёды праблема для дзяржавы, там што пераход дзяржаўнай лады засёды тады пераўтараецца ў трагедыю. Ці можна сцвярджаць, што прэзіэнцкая форма кіравання, Закончылася ў 1996 годзе калі адбыўся антыканнцны пераварот так канституцыя 94 -та года была канституцыяй прэзідэнцкай рэспублікі такія прыблізна паўнамоцтва і ёсць прэзідэнтаў шмат якіх краін але яны абмежаваны ў злучаных штатах таксама ёсць прэзідэнт з моцнай уладай але ёсць і канггресс сенат і незалежны суд які абмежваюць эту ўладуформа ў Ізраіліе напрыклад такая выклікала шмат пратэстаў у якраз подразумевала што судовая лада будзе трошкі больш падпарадкава на выканаўчай і гэта выклікала пратэсты таму што люди не хочуць каб суд быў залежны ад кагосьці восьось таму абмежаванне ўлады вельмі важная рэча І зараз перайдзім да праекта закона о прэзідэнцыі адпаведнасці з канстытуцыі проектектам канстытуцыі новай Б белеларусі і проектекты закона о прэзідэнці прэзідэнт гэта хто Прэзідэнт гэта фармальна кіраўнік дзяржавы, які прадстаўляе дзяржаву на міжнародным узроўні, Але паводле канструкццыі новай Беларусіі урад, які кіруе фактычна краінай, падпарадкаваны ну, пад справаздачныя б сказаў не падпарадкаўныправаздачных парламенту а не прэзідэнту таму прэзідэнт можа выконваць ролю нейкага арбітра ці пасярэдніка калі ёсць канфлікты паміж заканадаўчай ладай гэта парламент і выканаўча лада гэта ўрад спрыяць тому каб быў нейкі дыялог але яго паўнамотмі вельмі абмежаваны калі параўнаць воз ту канцэпцыю якая реалізавана ў канстытуцыі для новой беларусі штосьці падобнае ёсць у Польшчы ёсць прэзідэнт які аўтарытэтны палітык уплывовы але ўсё ж ён займаецца міжнароднай палітыка але ёсць Мміністрацыя заммежных справ якое кантралюе гэта ўсё у літве прэзідэнт таксама абіраецца народам якую Польшчы але яго паўноноства таксама у абмежавана і вось нядаўна прэзідэнт літвы наклаў вета на законапраект які быў прыняты парламентам парламент гэта вета перадоляў і это значыць што спрацуе сістэма стрымак супрацьвах ну, гэта пытанне датычылася якраз правога стану беларусаў у літве так ці азначае гэта што отповеднасці з новым законам і в проектектам конституцыі Новай Беларусі, што прэзідэнт не можа выклікаць да сябе з нек... праваздачнасцю там некага міністра ці кіраўніка ўрада, ці, напрыклад, э, э, старшыню Вероўнага суда ці канцыйнага суда, што ён не можа праводзіць там нейкія селлектарныя нарады, як там сеяць, як жаць. ,ці не можа сказаць, што прыехаўшы у рэгіён, вот вам я выдзяляю толькі там грошай. Вот, гэта будзе вот, это ёсць сёння. І вельмі важно ці гэта захаваецца у новой ну парламент можна можа выклікаць міністра там і кагось яшчэ на справадачу парламент тому что так прадугледжана прадурай а прэзідэнт такого не можа больш таго усе размовы про тое што прэзідэнт выдзеліў нейкія грошы ці у новойвай белеларусі ці нават зараз гэта все не маніпуляцыя таму што сваіх грошай прэзідэнт нікому не выдзяляе. У нармальй дэмакратычнай краіне, як у новай Б белеларусі паводле канстытуцыі размеркоўваць бюджэт будзе парламент, викорис... вы... выконваць бюджэт, будзе ўрад і справаздачыцца перед парламентом. Прэзідэнта это не, не мае і не павінен мець ніякага дачынення. Але тым не менш прэзідэнт можа выдаваць указы, дэкрэты, распараджэнні. сёння, калі гэта адбываецца,к у многі такі нервовы цік, як хтось выходзіць той ці іншыя дэкрэты ці укасы.ці патрэбна баяцца вот гэтага, што захаваецца магчымасць выдаваць такія нарматыўныя акты, але што якія наступствы? Ну глядзіце, ёсць э, законадаўчыя акты. это тое, што з'яўляецца законам і мае сілу закона. Гэта акты, якія выда і выдаюцца парламентам прэзідэнт гэта падпісвае, але калі ён не падпісвае то можна перадолеюць яго вета і ўсё роўна кваліфікаванай большасцю ўсё роўна парламент мае прыярытэт тут. зараз разбурана гэта іерархія нарматыўных актаў указы прэзідэнта маюць там сілу закона фактычна і нават вышэй закон царский указ Та, у, у ноўна беларус такого не павінна быць і не будзе і таму гэта па-першае па подзаконныя акты это значит что яны маюць меншую юрыдычную сілу чым законадаўчыя акты акты парламента другое прэзідэнт можа выдаваць гэтыя акты толькі ў межах сваіх паўнамостваў напрыклад mm -hmm. прэзідэнт вядзе перамовы і подписывавае нейкую дамову з іншай дзяржавой Але гэта дамова падлягае ратыфікацыі парламента і калі яна ратыфікавана, яна ўступае ў сілу. Калі прэзідэнт заключць дамову не ў сферы сваіх домоўстваў, ну, просто парламент это не ратыфікуе. Ці, напрыклад, прэзідэнт, як кіаннік дзя державы мае права там, на памілаванне. Гэта не значит, што ён сам прымае такое рашэнне, там будзе адпаведны орган этим займацца. Але павінна быць такая магчымасць, каб хтосьці мог памілаваць. Тым не менш, гэта ўсё будзе рэгуляцыю рэгулявацца законам і выйсці за межы закона прэзідэнт не зможа, а калі паспрабуе напрыклад, выклікаць на справздачу старшыню Верховного суда, то старшыня можа сказаць дагі прэзіэнты зі ты лесам, я табе не падпарадкаваны. І такім чынам можа быць створаны прэцэдэнт, калі прэзідэнт будзе падлягаць імпічменту. І вось у канстытуцыі новай Беларусі імпічмент зрабіць рэальна, калі прэзідэнт парушае закон, а не так як зараз у Барусі, тут фактычна ніхто не можа сказаць не, ці нават ней які сумнеў выказаць прэзідэнту. То бок, декрити укази і розпорядження, і вони регулюють тільки ту сферу компетенції, яка є зафіксована у Конституції? У президента там можна він ви, може видавати свої акти, які мають статус підзаконних актів у вельмі обмежуваній сфері. Питання впливу на інші галіни улади. Урад ўсё ж такі прэзідэнт мае інструмент уплыву на фармаванне рада. Ну, глядзіце, ну, сапраўды хтосьці павінен прапанаваць прэм'ер-міністра кандыдатуру, але зацвярджае эту кандатуру парламент. Ка парламент не зацвярджае, там застаецца магчымасць, што парламент сам прызначае ўрад, калі прэзідэнт прапануе некалькі кандытур, якія не, не, не зацвярджаюцца парламентам. Таму просто павінен быць нейкі суб'ект, які выконвае эту функцыю. Например, у напрыклад, у Латвіі там преззіэнт абіраецца парламентам, але ён таксама выконвае эту функциюю. Такім чынам застаецца тут сумнеў, што чаму прэзідэнт абіецца народам паводле канстытуцыі новай Беларусі, а не парламентам, напрыклад што панезіила бы пэўны яго статус. Аднак паўнамоцтвы тыя ж самыя, што ў Гер германніі прэзідэнт фактычна, што ў канституцыі Новай Беларусі хаця ў Гер германніі прэзідэнта абіраецца парламентам. Таму паўнамоцвы ты самы, але зараз прапанаваць беларусам, каб яны не абіралі прэзідэнта, Ну, мне здаецца гэта не самая лепшая ідэя важна каб былі механізмы абмежавання ўлады кого б тым не было ну што ж мы прайшліся па правых аспектах ось такія зў психхалагічны мы з гэтага пачыналі вось лааты мне падаецца прэзідэнт для ладышоу это адзін з нас а вось у польше гэта ну, нехто З такой асаблівай у пазітыўным сэнсе палітычнай такой касты, што павінна быць з нейкай і крэдытная гісторыя і гэта да. А што для беларусаў з дзегоддзяней гэтага адмоўнага. Гэта ўсё ж такі будзе попыт чалавек адзін з нас, гэта нейкі чалавек зкімі там нейкімі асаблівасцямі там характара там ведаў адукацыі ну я не думаю что беларусы такая уникальная нацыя якая абсалютна адрозніва ад усіх астатніх адрозненні ёсць але гэта не, не самыя вялікія адрознен еўрапейскі адцені магчыма персаніфікацыя палітыкі заўсёды была ёсць і будзе тому что людям трэба разобраться ці давярять им орган организации ці давяраць конкретному человеку просцей наш досвед жыццёвый показва что просцей мне разобраться ослябека сядзіть побач я ему давяраюці не а калі там нейкая организацияцыя это трэба там разбираться почитать тогда так не кожны ведае я ягота рабіць не кожны мае час на это как разбираться таму персоны у палітыцы заўсёды важны и для белорусаў важно конечно была персона, якой якую... яны вер что яны самі абралі каб была такая магчымасць яны давералі этому працэсу і персона з якой можна спытаць на, на, на наступных выборах просто не абраць накую можна спадзявацца беларусы былі шчаслівыя каб быў такі нармальны цывілізаваны прэзідэнт які не хацеў бы не было б у яго такой прагі да ўлады змяняясь улады якого можна змяніць на, на наступных выбарах ці нават калі у літве быў выпадак калі прэзідэнт парушыў закон Он э, быў мппечмент і былі новыя выбары.ось э, так такая сістэма патрэбна. Таму не толькі чалавек, але і сістэма, якая не дазваляе канцэнтрацыі ўлады. Але вот, падчас крызісаў воў попыт на персаналі ўзрастае так вот, ну, уявіць сабе, каб не было прэзідэнта Зеленскага, украінцы маглі б там апеляваць да верховнай рады ці да ўраду і гэтак далей але такая кансалідацыя у крытычнай моманты вельмі важная і адказнасць одного человекаа не важнона калі можна размазать адказнасць на 5-10 чалавек то тады можа не атрымацца ніякіх норммальных дзеянняў потому что не кожны будзе баяцца прыняць некіе рызыкованыя рашэнні ці ухіляцца ад іх ці прымаць такія рашэнні бескантроьна по Але адказнасць заўсёды павінна быць на адным чалавеку ў такой сітуацыі ну што ж александр дабравольский быў нязнаны у студыі і мы размаўлялі пра праект о прэзідэнцыі, які падрыхтаваны спасылка ў апісанні і таксама калі ласка заходзь на сайт канституцыі онлайн пазнаюся з праектам констытуцыі новойвай белеларусі ўсё гэта здзеу пазітыўная альттернатыва для новай беларусі. высновы, якія мы робім інстытуцыя прэзідэнта гэта не тое, што ў сённяшняй беларусі. і мы падчас размов з александром выснлі, што у нас быў толькі вельмі кароткі прамежак часу фактычна два гады, калі была прэзідэнцкая форма кіравання, якая была зруйнавана праз анткінцыйны рэферэндум, а ўсё астатняе гэта проста персаналліская дыктатура, асабліва сёння тое, што мы наглядаем, трэба баяцца не прэзідэнта інстытута прэзіэнта, трэба баяцца дыктатуры, а калі ўсё ўпісваецца у законадаўства у падзел уладаў у палітычную культуру, у змяняемасць улады, то ніякай небяспекі няма, а наадварот узнікаюць дадатковыя магчымасці, каб збалансаваць вот, гэтую ўладу. Ну і на крызісныя часы мы гаварылі, што зараз рэальна попыт. То самое папу популярнай ў краіне. Гэта прэзідэнт Зяленскі, Веровная рада, на жаль, якраз там сярод аусадерам. мы сёння бачым у суседніх Польшы і Лтвы і Латвіі вельмі папулярныя тыя люди, якія не лезуць у кампетэнцыю ўрада, не лезуць у суды, не закранаюць парламент, а выконваюць толькі вельмі вузкія функцыі, але з'яўляюцца такі маральнымі аўтарытэтамі для сваіх краін. Александр дякуй. Дякую. Чытайце, дыскутуйце, абмяркоўвайце, мы зандрам адкажам на ўсе вашшы пытанні, якія з'явіліся пасля сённяшняй размовы. Дяку.